Вітанкі, вітанкі. Ідзе, не? Зараз паглядзі. Зараз праверым. Так. Ой, штосьці загучна трошки. О, нармалёва. Так, стрым, здаецца, ідзе. Вітанкі, вітанкі. Twitch. Чат-бот працуе. Чатик працуе. Файна. Сёння я пачаў трошки пазней, чым збіраўся. Такое здараецца. Але што паробіш? Будзем пачынаць як ёсць. Так. Мы захоўваліся дзесьці тутака. Сёння мы ўсё яшчэ будзем на гэтым самым на палубе з асабістымі пакойчыкамі жыхароў мясцовай навуковай станцыі, але сёння мы пойдзем у кафетэрый. Я не ведаю, што нас там чакае, але штосьці нас там чакае, таму што там ёсць нейкі жэўжык, які нас кліча да сябе. Я трошки не зразумеў, што я маў на ўвазе, але што паробіш. І яшчэ нам трэба знайсці, дзе палікавацца. Таму што ў мінулы раз нам моцна бахнулі па галаве. Калі я не памыляюся, дзесьці вось тутака ў нас ёсць вітанкі, вітанкі. Медыцынская станцыя. Дапамажыце нам, калі ласачка. Вітанкі, арэгана. Жарэм штосьці зялёнае. Всё. Мы палікаваліся. Мы палікаваліся і гатовыя да прыгод. Ну, ён не каментуе. Ён нас аналізуе не на нашу прыроду, а на наяўнасць траўм нейкіх. Магчыма, гэта яно з гэтым звязана. І сёння, як можна паняць па назве стрыму, я запланаваў прайсці ось сюды. Кафетэрый у нас двухпавярховы, і там нас чакае нейкі жэўжык. Зараз будзем разбірацца. О, вітанкі. А што гэта здарылася? А як гэта? Патрыцыя Вонг, пані, вам нармальна ўвогуле? Сталом прычавіла. Дарэчы, стэлс шосьці пайшоў такі. Занадта нагла. Клятва гігаграта. Ну, нармалёвыя, карацей, жэўжыкі. Падабаюцца мне. Опана. Яшчэ адзін нябожчык, якога запенілі. Джозеф. Вітанкі, Джозеф. Насамрэч, той факт, што яго запенілі, трошки такі незразумелы. У тым сэнсе, што звычайна людзі кагосьці запеньваюць, а тут запенілі чалавека. Опа, замбок. Замбок. Дарэчы, пра замбакоў. Мне не спадабалася, што гэтае шаноўнае гаспадарства ідзе ў нас у чалавекаў. То бок яны залічваюцца як чалавекі. Таму, ведаеце, што мы зробім? Мы збегаем у дэндрарыум, там вернемся да станка, проста ў гэтай лакацыі станка няма. Мы вернемся да станка ў дэндрарыуме, накрафцім сабе нейрамодаў і прамацуем сабе майнджэк.
каб гэтых зомбакоў можна было вызваляць, а не вытрачаць на іх набойчыкі. Ачыўку выратаваць усіх людзей мы, вядома, ўжо не атрымаем, бо што мы некалькіх забілі. Але вось сэканоміць сабе набойчыкі мы можам. Так, тут трэба асцярожна, таму што тут маглі прайсці новыя фантомчыкі. Ёсць хто? Яшчэ і дзверы варушыліся. Падазрона, падазрона. Вітанкі, Эль Паўлік. Матка боска! Я толькі хацеў сказаць, што нам можа сустрэцца кашмар. І да нас прыйшоў кашмар. Дзякую за 2 цента. Прыемнага прагляду рэкламы. Бляха, кашмар. Вы бачылі, які ён здаравенны? Не халеры сабе пачатак стрыму. Дарэчы, я шваркнуўся з другога паверху і трошки пабіўся. Давайте палікуемся. Вітанкі. Як выяўляецца, надзейней усяго схавацца ад кашмару на другой лакацыі. То бок у мінулы раз мы зрабілі гэтак жа, сустрэлі кашмара дзесьці на пачатку таго брыджа, збеглі літаральна адразу ў дзверы, і ён нас не дагнаў. Але ж, бляха, жудасна як. Дарэчы, я, здаецца, сюды не зазіраў. А, ці зазіраў. Зараз паглядзім. Зазіраў. Так, вось тут у нас перапрацоўка смецця. Цішэй там, калі ласка. Мне страшна, мяне толькі што кашмар ледзь не гэта самае. Ну, блин, нам усё яшчэ трэба за нейрамодамі неяк пралезці. Давайте захаваемся і спрабуем паглядзець на гэта кашмара, так бы мовіць, у натуральным асяроддзі. Хутчэй за ўсё мы памрэм. Але што паробіш? Цікава ж. Таму што аднойчы мы яго мусім, вядома, забіць. Зараз, хутчэй за ўсё, мы яму не супернік, але ў будучым абавязкова. Настрой? Ну, настрой такі, пакрысе. Бывала хужэй, бывала лепш. А, дарэчы, гэты нябожчык у нас, здаецца, памёр ад гравітацыі. Толькі зараз зразумеў. Настрой больш-менш, але вось сёння рабіў галубцы эксперыментальны, яны атрымаліся лухта. То бок, тудема-сюдема. О, чуеце? Цішэй там. О, кашмар. А, глядзіце, ён сюды пралезці не можа. Ён сюды пралезці не можа. Ці можа? Ну, ён намагаецца, але халера яго ведае. Ля, які ён здаравенны, божухна. Все, ён нас згубіў. А,
Ой, ён намагаецца па нам шпуляць чымсьці. Чымсьці дальнабойным. Костка широкая, ну... Захварэў, дзякуючы соку з бурака. І моркву і острай папрыкі, нехай веры сабе гісторыя. Так, кошмар. Ад нас трошки адчапіўся. Я зразумеў, што гэта не звязана. Але было б весела. Так, у кустах ідзем, ні халеры не бачым. Будем спадзявацца, што не выйдзем наўпрост на кошмара. Куставы стелс. Дзень добрый. Вось, дарэчы, адсюль з дапамогай турэтак хутчэй за ўсё яго можна было б лёгка забіць. Але ўсё адно сцыкатна. Ну, гэта ўвогуле рэгулярна сустракаецца і ў кулінарыі, і ўвогуле паўсюль. На кантрастах можна нарабіць шмат чаго прыемнага. Так, вось гэта, дарэчы, мы пабудавалі. Ужух, на шоу іх там робіцца. Для таго, каб гэта перапрацаваць, таму давайте перапрацуем. Захоўваемся. Таму што мы жывыя. Глядзіце. Ой, глядзіце, як прышпільна. Таму што ў нас ужо не лезуць, не ўлазіць у адно кола усё, што у нас ёсць. У нас цяпер тут не кола, а спіралька. Прышпільна. Я толькі зараз заўважыў. Так. Recycle charge. Бляха, не тое націснуў. Бля. Дзякую. Дальше жэўжыка не перапрацавала. А чаму? Да що там робіцца, алё? Это там кошмар такі ходзіць, ці што? Так. О, дарэчы, віншую, сёння ў нас ангельская раскладка. Не ведаю, чаму, дарэчы, так атрымалася, але... Так. Рыбные палочки не люблю. Перапрацоўваем. І здаецца ўсё. Давайте перапроверим. Тут усё нормалёва. Перапрацоўваем. Яшчэ трошки ресурсаў і зараз будем рабіць нейрамоды сабе. Дарэчы, колькі нам там трэба, каб зарабіць тое, што мы хочам зрабіць. Дзякуючы таму, што мы пасканавалі кошмара, у нас штосьці новае адкрылася. Тут я бачу, адкрыўся страх. Здольнасць супрацьстаяць страху. Таксама няблага, окей. А тут така у нас регенерацыя. Вау. 10 хп адразу пасля пашкоджання. Прышпільна. І гэта персанальна ад кошмара здольнасць. Адпаведна, калі мы будзем яго біць, трэба будзе трымаць у галаве, што ён скатыняка рэгенеруе. І халеры сабе.
Гэта просто броня. А гэта ствараць, ну, ствараць фантомаў мы пакуль не будзем. Будзем рабіць гэткае трошкі ў будучым. Карацей, нам трэба вось псіхашок. Пасля псіхашоку майнджэк. Майджэк нам толькі першага ўзроўню трэба, каб просто вызваляць тых жэўжыкаў, каб не забіваць іх. Халера, я гэткім чынам ператваруся на якога-небудзь тут ужо пацыфіста. На пачатку гэта было злое праходжанне. Чаму яно цяпер ні халеры, ні злое, я, шчыра кажучы, не ведаю. У нас ёсць новыя чарцяжы, антырад, батарэйкі да... Ой, і вось гранатку мы цяпер можам рабіць. Зробім, дарэчы. Мы можам цяпер рабіць гранаткі. Кайфы. Божух, наколькі у нас тут усяго. Это ось... Чакайце. Мы, здаецца, знаходзілі нейкі палепшаны арбалет. Але халера яго ведае. Ну, потым пачытаю, што за яно. Зараз нам трэба нейрамоды. Што найменш 2. А агулам можна зрабіць і максімум. Пацыфіст з гранатай. Ну так. Пацыфіст з гранатай і амаль што цалкам абесчалавечаны. У тым сэнсе, што чалавечага ў нас робіцца ўсё менш і менш. І гэта прышпільна. І яшчэ адзін. Колькі ў нас тут? Вы глядзіце, кайфовенька. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 10-8 штук. І зараз яшчэ наробім набойчыкаў на наш драбаш. Таму што зараз драбаш гэта наймацнейшая наша суперздольнасць у тым сэнсе, што ён у нас прамацаваны максімальна, проста ў столю. І з дапамогай яго мы можам вырашыць якія заўгодна праблемы. Кайфовенькі. 67 набойчыкаў хопіць, мабыць, і на ўсяго кашмара хопіць. Так. У нас ёсць яшчэ одна паляпшалка, давайте яе выкарыстаем сюдэма. Пісталет у нас таксама да халеры прамацаваны. 8 штук, 8 штук. Шыкоўна. Так, і... А, глядзіце, ён добра так пабіты. Калі я паспеў цябе пабіць? На сурвайвал модзе нібыта мусіць быць цяжка, трошкі цяжэй, але чамусьці у нас расходнікаў хапае. Ну, дарэчы, хутчэй за ўсё гэта не таму, што нізкі ўзровень складанасці, а таму, што я у кожны кут лезу, лутаючы ўсё наўкол. Так, майнджэк першага ўзроўню. У кожную мусорку залажу. Не дзіўна, што мы так добра ўзброеныя. Так, прамацоўка мімікавасці, што нам дазваляе? Камуфляж yourself. Так, камуфляж yourself. А, мы можем ператварацца на турэль. Шановныя, мы можем ператварацца на турэль. А на наступным узроўні што? А мы можем ператварацца на аператора?
Калі вы не заўважылі, мясцовыя гэтыя жэўжыкі не атакуюць робатаў. Адпаведна, калі мы ператварымся на аператара, мы можам просто праляцець куды загодна, як загодна, дзе загодна. Слухайце, а ператварыцца на турельку я хачу. Мне падабаецца гэтая ідэя. Гэта вось упісваецца ў наш стэлсавы падход да спраў. Гэта 100% стэлс. Вось калі мы зараз сустрэнем кашмара, дарэчы, захавацца трэба, мы будзем не змагацца з ім, мы з ім будзем, мы ад яго будзем хавацца. Hello. А яшчэ мы атрымаем ачыўку, таму што ёсць ачыўка за мімікрыраваць пад міміка, то бок ператварыцца ў міміка. Блін, цікава, а здольнасці міміка ў нас будуць, калі мы ператварымся ў міміка? Дзень добры, Дженні. А ў кашмара можна ператварыцца? Не, ну я тут ужо захацеў сабе такое. Здаецца, ціха. Всё, нарэшце мы ідзем у кафетэрый. А то шосьці мне ссыкатна. Гэты халера, дарэчы, можа у нас пароль які ёсць? Ці картка не? Кашмар адчуваецца кашмарна ў тым сэнсе, што кайфовы жэўжык. Вітанкі, пані Тацяна. Добрай нядзелі. Але ж якая прыгожанькая гульня ось. Афармленне. Дужа люблю гэткае псевданавуковыя ілюстрацыі. Так, все, мы зноўку на палубе з пакойчыкамі і ідзем у кафетэрый. Хоба, стэлс. Цішэй там. Сметнік аблутаны. Тут у нас ціха. І вось мы... вось мы прыйшлі. Тое месца, дзе спыніліся. Зараз мы бярэм майнджэк. Не, гэта псіхашок. Вось майнджэк. Будзем вызваляць даўбенчыкаў ад улады зомбі мозга. Дзесьці побач. Whoever you are, run. There is no more fool here except you. If you are still a hold of your brain, good. Others here are not. Shoot first before they get close. They're puppets. Bombs. Their master is close. Kill beast. Or puppets, or both. But do it before they kill you. When no more puppets, maybe we talk. Карацей, у кафетэрыі ёсць кок. І гэты кок нам даў параду, маўляў, не набліжацца да замбёў, яны сапраўды выбухаюць. Ось, калі вы памятаеце, учора, калі мы гулялі, я здзіўляўся, што калі мы надта да іх падыходзім, мы атрымліваем пашкоджанні. А гэта вось звязана з тым, што яны сапраўды хадзячыя бомбы. І каб вызваліць іх, трэба забіць ось такую ж пачвару, як мы учора забілі ў басейне. Хопа! Нам далі ачыўку за тое, што мы вызвалілі чалавека. І што мы паспелі пабачыць? Мы паспелі пабачыць, што гэтая здольнасць, яна насамрэч
даволі павольная у тым сэнсе, што адразу некалькі замбёў вызваліць не атрымаецца. Таму трэба рабіць гэта асцярожна, здалёк са стэлсу. Яшчэ музыка напружаная пайшла. Дзень добрый. Шо у вас у кішэньках ёсць? Лухта нейкая. Так, стэлс. Ёсць тут? Ох, матка боска, а шо з табой здарылася? Капец тебе, мужик. Дзень добрый. Дзякую. А у вас што? Нічога. Зараз все будзе, мужик. Хопа. Яшчэ аднаго вызвалілі. Захоўваемся. Карацей, гэта ў нас атрымліваецца зомбі камікадзе. І дзесьці побач, хутчэй за ўсё вышэй, у нас лётае мегамозг. Чуеце гэтыя гукі? Гэта ўжо не зомбя, гэта ўжо тыфончык. Блін, як яно гучыць кайфова. Цішэй, цішэй, цішэй. Я калі чую гэткія жудасныя гукі побач, мне адразу хочацца захоўванне зрабіць. Так, там бачу замбіў. Цішэй, цішэй, цішэй. Тише, тише. Мінус. Мы іх, вядома, вызваляем, але на ўсялякі выпадак трымаем у руках драбавік. Ля, глядзіце. Вось яно сядзіць. Скотыняка якая. Стелс. Яшчэ аднаго замбю, я бачу, забанілі. Дзе ты там? Ёсць. Але ж як не пашчасціла чалавеку, бачце? Просто ўпячаталі. Так. Спадзяюся, тэлепат тут адзін. Ля, ён перасоў. Бляха. Я трошки спужаўся. Ля, як ён рухаецца. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Стелс. Памятаеце, як мы учора зімбіліся? Яны плотныя, іх лупашыць і лупашыць. Мне адразу захацелася ператварыцца на якой-небудзь, не ведаю.
філіжаначку. Дзе ён? Що ти там робиш? Вирішив трошки потанчить. Так, на другі паверх пакуль што мы не пойдзем. Дзень добрый. Дякую. Гэта хутчэй за ўсё дзверы да гэтага кока, які нас запрасіў сюды. Не, так ён тэлепат. Тэлепат, а не гэты самы. Далягляд. Ля, колькі тут нябожчыкаў. Адпачывай. Мы просто таксама трошки тэлепаты. Мы яму нават трошки канкурэнты, таму абароненыя. Альбо сапраўды у нас просто ў галаве пуста. Вітанкі, вітанкі да камацу. Так, ну бляха. Я думаў, што у нас гэты самы будзе гринхаус у дендрарыі будзе... Шо? Morgan, that massive typhon appeared shortly after you installed alien neuromods. You're being hunted. Шо? Шо? Ви шо, ошалели? Нема тут нікога. Я все, я отсюда больше не вылезу. Ніколі. І гэта мне... Бляха, вы паглядзіце, яно побач. Просто на роўным месцы. Прыбег кошмар. Каб ухапіць мяне за сраку. А гэта той самы кошмар ці новы? Не-не-не, мяне тут няма. Нікога тут няма. Не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не. Я не тут. Блях. Знаёмыя вайбы. Ну, слухай, у рэпа можна было у любога ворага схапіць і шваркнуць аб зямлю. А вось гэту кабаняру як ты шваркнеш аб зямлю? Вы паглядзіце на яго. Блин, я яго пасканаваць не магу. Таму што занадта глыбока схаваўся. Тэарэтычна я магу ператварыцца нават на гэта самае. На крэсла. Цікава, дарэчы, а калі мы ператварымся на крэсла, па-першае, ці задэтэкціць ён нас, давайте захаваемся і будзем эксперыментаваць. Таму што я хачу дазнацца, па-першае, ці задэтэкціць ён нас, калі мы ператварымся на крэсла, па-другое, ці можам мы, будучы крэслам, сканаваць. З дубальтоўкай? Шаноўны, мясцовыя высокаўзроўневыя жэўжыкі дубальтоўку табе ў сраку запхнуць. У тым сэнсе, што вось там лётаў зомбі-мозг, і нават супраць яго я не адважыўся проста вось так з дубальтоўкай пачаць змагацца, а вырашыў спачатку пастэлсіць. А гэта кашмар. Як я разумею, гэта наймацнейшы вораг
ввогуле. У тым сэнсе, што кожнага разу, як ён прыходзіць, у цябе пачынаецца квест выжыць. І табе трэба выжыць 2,5 хвіліны. То бок ты 2,5 хвіліны вымушаны хавацца. То бок пытанняў за тое, каб яго перамагчы, нават не ставіцца. Не, я не буду выпрастоўваць спіну. Ты ашалеў там? Ні ў якім разе. Не, тут нікога няма. Бляха. Мне здаецца, ён штосьці падазрае. Хух, не. Выжили. Распевка. We are the champions, my friend. Morgan, I found a satellite project dealing with remote psychotronic signaling. RPSS-X5. I think it could spoof a neural signature that matches yours. Plain English, you could use it to get that new Typhon off your back. Latest tech logs show the satellite was damaged, though. You'd have to find a replacement part. Карацей, не той, каб надта зразумеў, але з гэтым тыфонам у нас ёсць цяпер нейкі квест. Дзякую. Штосьці там пра нашу сігнатуру. Усялякая гэткая. Так, а ён точно пайшоў ужо. Дакладны знік. Давайте паглядзім на космас. Ну, космас тут не надта прыгожы зараз. Яно хутка павернецца, сюды будзе сонца свеціць і будзе прыгажэй. Так. Все, можна зноўку вяртацца да перавыхавання замбёў. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скотыняка. Дзёцюль. Дарэчы, а якія ў яго слабасці? Выбух, агонь, 0 вейв. А у нас там у нас есть кинетычны удар і псіхічны удар. Ну, псіхічны удар відавочна яму начхаць, потому што ён сам псіхічны. Вось, дарэчы, кашмар. Яго слабасці псіхічная, слухайце. Вось гэта псіхічная здольнасць, якую мы прамацавалі, ён дае, здаецца, уразлівы. А, гэта мы сканавалі сябе. Гэта той мімік дзёбнуты, гэта замбі. А гэта вось тэлепат. Тэлепат. Выбух, агонь, 0 вейв. Но у нас нічога з гэтага пакуль што і няма. Ну, ёсць 0-вейвавыя гранаты, але імі карыстацца не толькі зручна. Трэба падбегчы надта блізка. А, у нас і нейрамоду не той, каб засталося, таму што мы вытрацілі апошняе на мімікавасць другога ўзроўню. Хе-хе-хе. Так, ці вызвалілі мы ўсіх замбёў, ці можна будзе зараз біцца? Хутчэй за ўсё трэба наведаць другі паверх, каб упэўніцца, што там няма замбёў, собственно. Пакуль ён там, давайте зазірнем. Таму што калі мы будзем зімбіцца, то простыя зомбі будуць нам перашкаджаць моцна. Божухна, вы паглядзіце, колькі тут
нябожчыкаў. Ля, я не лезу под гэты стол. Залазь. Дзякую. У сэнсе, пусці. Якія высокія сталы, алё. Ля, зараз будзе, трэба будзе ператварацца. Ёсць адчуванне. Во, вось гэта добры стол. Так, жэўжыка, здаецца, не бачна. Калі што, бяжым сюды. Ну, слухайце, замбёў не бачна. То бок мы зараз падрыхтуемся і будзем лупашыцца. Захоўваемся. Бярем наш кинетычны удар. Physical Blast на 50%, на 50 дамага. Ну і трымаем у руках дубальтовачку нашу. Ну, не дубальтовачку, драбаш. Драбаш трымаем у руках. Яшчэ раз захаваемся. Сыкатна. Гэта у нас лічыцца босс. Дзе ён лётае, дарэчы, гэты халера босс? Першы удар абавязкова мусіць быць з стэлсу. Таму што са стэлсу мы мацней лупашым. Ля, які ён дзёўбнуты. Рэтрыт. Так. Мана. Слупы нам добра дапамагаюць. Ідзі сюды. Ён трошки зассаў, але яго можна зразумець. Ай-яй-яй-яй-яй. Єс! Перемогли. Kill a few of your puppets. Now you join them. You. Come to kitchen window. Let me see you. Так хутчэй за ўсё нам трэба туды. Карацей, кок гэты нейкі дзёўбнуты. О, добра яго разнесла. Бачце, як яго раскідала. Кок, дарэчы, дзёўбнуты. То бок ён сказаў, што вось ты забіў лялькаводай, і цяпер ты сам будзеш лялькай ці неяк так. Карацей, халера яго ведае, што ён маў на ўвазе, але ён мне не падабаецца. Так, цяпер тут больш-менш бяспечна, давайте палутаемся. Мы заслугоўваем. Нябожчыкаў, я, здаецца, ўсіх лутануў.
Уваход у нас вось там. То бок у нас кафетэрый гэты трошки круглавы. А гэта у нас фабрыкатар. Слухайце, тут увесь час быў фабрыкатар. Можна было не бегчы ў халера гэту самую у дендрары. Бляха напужаў. Your suit. What is in your name tag? You? M.U.? M.U. You killed this yourself. Ah. If you want to come in, be safe. You go. Get something of mine, huh? Here, key. It opens my room. Go there. Get my award. It's important to me. Then, maybe we talk. Ён даў нам картку ад сваёй каюты. Ну, окей. Карацей, з кафетэрыем мы яшчэ не закончылі. Відавочна. Штосьці мне здаецца, што нас не той, каб штосьці добрае там чакае. Але ну давайте зазірнем. Што гэта за гук быў? Мне ж страшна. Ух. З усіма гэтымі кашмарамі і мегамозгамі я трошки нервовы. Захоўваемся і ідзем шукаць ягоную каюту. Ягоны асабісты пакойчык. Don't worry about power flickering. Station is just hurting. Keep going. Ён кажа, што не звяртай увагу на тое, што ў нас мігацяць ліхтары, там все добра. Ён, мабыць, не ведае, што мы ўжо былі у каютах і ўжо тамашніх мімікаў залупашылі. Ён хоча нас падставіць, скатыняка. Але захавацца будзе не лішне. Спачатку сюды зазірнем. Мітчел. Ля, я адрэагаваў, ведаеце, як на чужога з фільма «Чужы». Таму што вось гэта абсалютна як адтуль сліна гэтая. Ігве. А тут увогуле была гэтая вода? Во, Мітчел. Тут насамрэч было небяспечна. Тут у нас быў палтаргейст і электрычны фантом. Захоўваемся. Стэлс. І псіхаскоп, вядома. Я бачу, у яго там памідоркі растуць. Мімікаў, здаецца, няма. Ого! Нобелеўская ўзнагарода. Закрыем дзверы, пакуль. Нобелеўская кухарская ўзнагарода. Шпільна. А гэта, дарэчы, на фотаздымку мы. І побач з намі хтосьці, у каго раздрапаны твар. О, Дэніел Шоу.
Well, I didn't see it as an override per se. It was just the operator's conversation sequencer. They're usually so grim. Do you know how many security protocols you broke? Well, Morgan said it was all right. Even helped me. I'm Operator Skillet in this show. My, you sound like you could use a healthy dose of sunburst banana pudding. This is an AB conversation, Skillet. Apologies, Chef. I'll see my way out. Мы... А що ми зробили? А, ну мы собрали все голосы гэтай Даниэлы, що треба было собрать. That should be enough to synthesize Danielle's voice. Enough to spoof the lock on deep storage anyway. Also, I've been monitoring noetic field signatures around the station when I can. With humans, the signal barely registers. The Typhon make a strong ripple by comparison. But with the Coral, my instrument readings are erratic. I'm not sure what it means. The sooner we get your arming key, the better. Oh, I should clarify one thing. I said the signal barely registers on humans, but when I scan you, it's on the level of a Typhon. Студень скануе гэту самую станцыю ў пошуках выжыўшых, і ён нам распавёў, што ось ён знайшоў там выжыўшых, бла-бла-бла, а потым дадаў, што халера, дарэчы, калі я сканую цябе, то ты рэгіструешся не як чалавек, а як тыфон. Yes! Мы афіцыйна іншапланецяне. Давайте, дарэчы, глянем на статус. Ну, тут нічога натхняючага не піша. Просто написано, што у нас дастаткова тыфонскага матэрыялу, каб на нас рэагавалі турэткі. Так, пасворду у нас няма, але мы можам ламануць. Опа, хэ. Бляха, я пераключыўся на лацінку. Ледзь зарыентаваўся. О! Чакай, гэта адкуль? Граф Шаф. Граф Шаф, гэта хутчэй за ўсё газетыя ліфты. 0511, окей. Окей. Тут ёсць гэты самы трэці паверх, вось бачыце. І да яго, як я разумею, па сходах дайсці нельга, толькі на ліфце. Выдатна. У нас яшчэ адна закрытая дзвер, бачу. І тут яшчэ адна закрытая дзвер. Карацей, мы сюды яшчэ вернемся, відавочна. А зараз мы пойдзем да гэтага халера кока. Па стэлсу, вядома, пойдзем. Папярэдне захаваўшыся. Таму што сыкатна. Дарэчы, мы пакуль тут бегалі і яшчэ не паспрабавалі, не паэксперыментавалі з нашай яшчэ адной новай здольнасцю. У нас ёсць здольнасць палтэргейста. You still there, Mew? You still alive? Huh? Мы можам падымаць рэчы. What if Mew comes back? Let Mew in? But... Дарэчы, калі мы слухалі тое, што трэба праслухаць, там вось гэтыя запісы, там быў фотаздымачак ці іншага чалавека, ці чалавека некаторы час таму, у тым сэнсе, што там быў худзенькі такі жэўжык. You back? Come to window. Show me. А мы бачылі кагосьці, ну, такой маёй камплекцыі. Так, захоўваемся, таму што я яму ўсё яшчэ не давяраю. Ну,
ён выглядае абсалютна не як той чувачок. Вось паглядзіце на вось гэта і дзе там яно аўдыалог вось апошні. What the hell did you do to that thing, Глядзіце на Mitchell? фотаздымак. Sounds like an anti-waffle commercial. Well, I didn't see it as an Вось як ён override выглядаў per se. у It was момент just the запісу. operator's conversation sequencer. They're Профдеформація? Do you Ну know так how не, many хутка. security protocols you broke? Well, Morgan said it was all right. Even helped me. I'm Operator Skillet, Miss Show. You sound use a healthy dose of Ну окей, мы захаваліся, давайте. You found something? Have to let you in. Promised. Go around. The side entrance. Некі ён трошки маньякаваты. Вам не здаецца? Яшчэ і паслухаць, якая музыка. Такая музыка, што я больш здзіўлюся, калі ён раптам будзе нармальны, чым калі ён раптам на нас кінецца. Wait! A minute. Дзень добрый. You're safe now. The beasts, they cannot get in. But... Look at this. We have food, but no water. This pressure regulator, it is broken. System automatic cut off until fixed. You can find a replacement part in greenhouse, I think. With water, we Greenhouse? can wait for rescue. No water? Huh. Do this favor, I'll let you into freezer. That's where I hid all the puppets the beasts sent first. Maybe they have useful things for you, no? О, Safe in here. карацей, ён прапануе нам адрамантаваць гэтую халеру. У нас першага ўзроўню рамонт ёсць, а вось другога няма. І калі мы гэта зробім, ён нас пусціць за смаколікамі у халадзільнік, які відавочна закрыецца за нашымі спінамі. And you. О, дарэчы, турэлька. I already hear this name before. Where? Гринхаус я ўсё адно збіраўся наведаць. Таму пакуль што павыконваем яго квесты. Але падазроны, што піпец жаўжык. І нават калі б ён не быў падазроны, ўся гэта музыка. Так. Хопа. Все, можна не ладзіць пена гэту самую, пена вечарыну, а просто даляцець, куды трэба даляцець. Хопа. А нас тут не было. Технопад. Опа. Слухай, ты мяне выбач, але я тебе адтуль выпускаць не хачу. Технопад гэта дрэнна. Технопад гэта бяда. Ага, і там міргае святло.
Праверылі на мімікаў, здаецца, няма. А вось гэтыя дзверы адчыненыя. Пакойчык 302. Сюрпрыз. Осторожно. Гэта не адзінка, гэта 1 і 0. Гэта 10. Мы прамацавалі наш драбаш, цяпер у яго 10 набойчыкаў улазіць. Так, ну мімікаў, здаецца, няма. Так. Ну, у мяне было 10, я одну вытраціў, перазарадзіўся, цяпер у нас зноўку 10. Гэта ж лёгка праверыць, потым запіс паглядзець. У мяне было 10 набойчыкаў, вытраціў 1 і зноўку 10 набойчыкаў. Так, а што гэта за месца? Карацей, гэта чакальня нейкая. Прычым чакальня, у якой ёсць... О! У якой ёсць койка. Прышпільна. Так, што у нас на мапе? Вось. Гэта у нас нейкая мэта. А што гэта у нас за мэта? Там у нас стаіць тэхнапад. Тут зачынена і тут зачынена. Давайте, дарэчы, паглядзім, якія у нас ёсць аб'ективсы. Так, гэта у нас, вось мы пролазім у Deep Storage. Гэта добра. Cook Request. Адрамантаваць зламаны халадзільнік. Ці, як мы ведаем па-беларускі, гэта будзе фрыдж. І адрамантаваць ваду, карацей. Ну, узяць рэгулятор воды з гринхаусу. О, кліпец зрабіў. Ну-ка, ну-ка. Зараз я пагляджу. Слухай, сапраўды. А чаму? А пачакайце, а на што я вытраціў набойчыкаў столькі? У мяне заўжды ён быў перазараджаны, а з кім я страляўся? Цікава. Але выбачаюся, сапраўды гэта быў адзін. Нейкая халера анамалія. Трэба будзе пераправерыць дакладна. О! А, гэта вось кабінет Алекса Ю. А вось гэта наш кабінет. Ой, мы і туды можам увайсці. Так, асцярожна, асцярожна. Мышапаўкі скралі набоі. Магчыма. Не, ну сур'ёзна, я ж ні з кім не перастрэльваўся. Я адзін набойчык вытраціў на гэтага фантома. А, я ж з гэтым страляўся, з мегамозгам. Па яму я таксама некалькі разоў стрэльнуў. Вось у чым праблема. Віншую! Мы знайшлі наш кабінет. І... Як вы можете заўважыць, гэта літаральна копія таго кабінету, у якім мы прачнуліся, калі пачыналася гульня. То бок дзеля таго, каб нашыя ўспаміны былі слушныя, яго літаральна скапіявалі. Тут така у нас была шафа, дарэчы. Цяпер яе няма, на жаль. Але тут шмат усялякага карыснага смецця, якое можна перапрацаваць.
Я тут зжэр піцу і штосьці паяў. Нейромод Fabrication Plan. Null-Wave гранаты. О, нейкі чипсет знайшлі. Чипсетик. Гэта у нас тутака і тутака. Новы чипсетик, що ён робіць? О! Прибирае кошты за ініцыялізацыю морфовскай сілы. То бок калі мы штосьці калдуем, яно складаецца з некалькіх стадый. Цікава. Пакуль што ставіць не будзем, я спачатку пачытаю і разбяруся, што гэта за яно такое. Але штосьці карыснае. О, нейрамодзікі. Свой пароль мы ведаем. Гэта добра. Шуш. Бляха. Тлумачу сваю рэакцыю. У нас мы размаўлялі ўжо з двума роботамі, якіх мы паслалі сабе. Мы з мінулага, калі мы яшчэ былі ў сваім розуме, паслалі сабе будучаму двух роботаў. Гэта студзень, January і снежань, December. Яны ўсе нас у розныя бакі цягнулі, розныя задачы прапанавалі. Тут я бачу Актобер. То бок, магчыма, нас чакае яшчэ адзін робот, які нам прапануе яшчэ адзін варыянт развіцця падзей. А што гэта вось гэта? Calvino, colleague, won't notice anything wrong. Eidetic memory. Work obsessed. Perfect medical record. Гэта апісанне. Апісанне тых, з кім мы кантактавалі, ці як... Sarah Elazar, chief of security. Not a friend. Knows about the Typhon. Not about your tests, but suspects. Is trustworthy, but doesn't trust Alex. Or you, yet. Даніэла гэта тая пані, якога... Ну так, ёсць імавернасць, што яшчэ іх 10. І ведаеце, нават калі не, ёсць адчуванне, што распрацоўшчыкі збіраліся зрабіць столькі. Даніэла гэта пані, голас якой мы збіралі тут зараз. Show, Danielle. Head of IT. Dislikes you. Dislikes Alex more. Need to find out why. Note to self. Research. Chef Mitchell. And emotive operator hack. Dio Igwe. One of Alex's hires. Cheap to recruit due to his unpopular stance on psychic phenomena. One of the station's best scientists. Introvert. Knows about tests. Wild Alex. Believes your brother in Typhon can save his career. Як я розумію, досліды над тыфонамі ўвогуле былі сакрэтнымі, і нягледзячы на тое, што ўся гэтая навуковая станцыя, яна відавочна нешта рабіла, чымсьці займалася, тое, што мы даследавалі іншапланецян, было да халеры сакрэтным. І відавочна тое, што мы ператвараемся на іншапланецяніна, таксама было сакрэтным. Michaela Ilyushin, chief engineer, not on speaking terms. Had brief relationship. You ended it when tests began. She believes it is because you discovered her medical condition, paraplexis. Convenient, but false. Severing ties seemed prudent to you. Less painful, given the impending memory loss. Paraplexis, nerve disorder. Prevents use of neuromods. Requires aggressive drug therapy to prevent degeneration. Renders candidates ineligible for assignment to Talos 1. Карацей, гэта яго гукавыя нататкі. Так, балкончыка тут, вядома, няма. Тут у нас космос. Тэлебачанне зло.
Перазараджаемся. Ну і тут больше нічога няма. Мы знайшлі трошки нейрамодзікаў, знайшлі трошки карыснага смецця. О, яшчэ трошки карыснага смецця. Нармалёва зазірнулі да сябе. Тут же я глядзеў? О, не глядзеў. Все? Даецца, все полуталі. Окей. І зараз зойдзем да брацельніка. Картка у нас ужо ёсць. Дзень добрый. Ау. Бляха, забыўся прасканаваць. Але зрэагаваў, як не ведаю, як звыш чалавек. Просто такі пш. Бачылі? Выключна інстынкты, нават аніякай думкі не мільгнула. Так. Другі ўзровень, сур'ёзна, брацельнік, шосці ты. Яшчэ трошки нейрамодаў. Яшчэ адзін чіпсетик. Яшчэ трошки карыснага. Не. Ежа, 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 ежа. Ежа, ежа, гарэлка. Ежа, ежа, ежа. Пусто, пусто, пусто. Ну не той, каб надта карысна. Так, пакуль што закрыемся, таму што мне ссыкатна. Так, закрыемся і зараз паглядзім, што за чіпсетик мы знайшлі. Сюдэма, сюдэма. Increase the range. Increase the range. Карацей, мы больш здалёк можам сканаваць. І гэта, дарэчы, добра. Давайте, мабыць, бахнем вось гэтую халеру, каб яно не збірала пыл, а каб можна было усталяваць. Ось так і ось так. Захоўваемся, перазараджаемся, каб не здарылася канфузу, як ось было некалькі хвілін таму. І давайте ламанем. Бабах. Ля далёка ляцець. І далі ачыўку захакнуць 20 чаго-небудзь. Нармалёва, нармалёва ачыўкі збіраем. Траблы залюшаны. Гэта вось наш Михайло, чыф-інжынер. Так, тут таксама нічога карыснага. А зноўку Chief Illusion Securities Footage. І зноўку праблемы з Михайлом. Карацей, Михайло Illusion трошки не гэта самае, трошки не сябраваў з нашим брацельнікам, як я разумею. Ну окей. Дык пачакайце. А мы знайшлі то, што тут трэба было знайсці? Не знайшлі. А што нам трэба тут знайсці? Давайте пачытаем. Вось. Трэба знайсці escape pod key. То бок дзесьці тутака нам трэба знайсці ключык. Окей.
Тады яшчэ не ідзем. Дзесьці тутака ёсць яшчэ нейкая нычка. У якой ёсць що найменш ключ. Будем вырашаць пытанні грубай сілай. О! Знайшоў. Слухайце, мы, вядома, не будзем на гэтым скончваць гульню, але зараз паспрабуем атрымаць гэты фінал. Таму што, ось, здаецца, гэта ў нас тэарэтычна фінал. То бок мы можам скарыстацца гэтым човнам ратавальным і бяспечна адсюль збегчы. Дзень добры. Кожнага разу, калі пачынаеш бегчы, цябе пужаюць жудаснымі гукамі. Кожнага літаральна разу. Так, перапрацуем смецце, таму што у нас, бачце, все забіта. На що там трансфер джанк? І трэба скінуць той, що лішняе, таму што у нас да халеры ежы, гарэлкі. Яно ўсё займае месца. У нас ёсць проста звычна аптэчка. Навошта нам гэтыя яблыкі, гарэлка, бурбон, гэта што? Таксама нешта на паесці. Што яшчэ можна скінуць? Можна скінуць батарэйкі да шокера. Давайте іх распалавінім. Штосьці пакінем на ўсялякі выпадак. Але штосьці і перапрацуем, таму што я ім амаль што не карыстаюся. Можа і дарма, але я проста не знайшоў сітуацыі, калі ён можа быць карысным. Ля, набралі. У асноўным арганіка. Всё? Цяпер зазірнем на кухню. Паглядзім, што можна крафтануць. І тады ўжо пойдзем у дэндрары. Таму што нам трэба пралезці ў зялёны гэты халерадом. І, магчыма, збегчы. Будзем лічыць, што гэта ў нас такая першая канцовачка. Так, набойчыкаў на драбаш у нас нібыта хапае. When puppets can get in, explode like bombs. Oh, the beast lays eggs in their head, make them explode. Што мы можам скрафціць з чыста арганікі? Таму што у нас проста арганікі да халеры. Не. Метал, во. Антирад. Карацей, для арганікі арганіка нам трэба, каб хіліцца. Але хіліцца нам не той, каб трэба. No black swimming. Others come, try to Пачакайце. human, get me to open the door. Забі зяпу, калі ласачка. А гэты жах з'яўляецца халерага ведае, як Piece of часта. American chunk. Не пхайся, калі ласка.
у мяне ёсць адчуванне, што ён з'яўляецца тым часцей, ну, у залежнасці ад таго, як часта мы карыстаемся, як часта мы паляпшаем свае здольнасці тэфонаўскія. Ёсць адчуванне, што ён проста адчувае ў нас канкурэнцыю, таму што мы збіраем усялякія здольнасці, вось гэтыя звыш, і робімся ўсё больш і больш магутным тэфонам. А ён ось думае, што мы яму да халеры канкурэнт, відаць. Колькі, дарэчы, у нас нейрамодаў? 2. Няшмат. Ну што, пайшлі зноўку да яго? Сыкатна, але трэба. Зараз мы накіроўваемся спачатку ў Грынхаус, потым захоўваемся і спрабуем атрымаць канцовачку. Таму што гэтая канцоўка насамрэч будзе да халеры кананічная, у тым сэнсе, што вы адкуль тут узяліся? Ага, там яшчэ хтосьці ходзіць. А ты куды? Я хацеў цябе па стэлсу забіць. Спускайся. Иди сюда. Нязручныя ворагі, таму што могуць лётаць. А хто у нас там зверху лазіць? Спадзяюся, гэта не кашмар. А, я бачу электрычнага фантома. А адкуль яшчэ робаголас? Дзесьці яшчэ... А, во яшчэ робот. Скотыняка. Пыхнуў. Трошки пыхнуў мне ў пысу полымем. А зараз нам трэба разабрацца будзе з электрычным жэўжыкам. Папярэдне яго, вядома, прасканаваўшы. Халера, мімік. Так. Ёсць мімік. О, скануем, скануем. Бляха, як здалёк. Як зручна. Стой, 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 стой. Бляха, скінулася. Гэты чып на павелічэнні рэйнджы псіхаскопа сапраўды карысная халера. Хопа, засканавалі. Яшчэ 2 такіх трэба, і мы... Ну, карацей, гэта ў нас электрычныя здольнасці прамацоўвае. Карысна. Good evening, Talos. This is a reminder that the identity of guests visiting Talos is strictly confidential.
Зараз будзем глядзець. Зараз ось ён ідзе ў наш бок. Потым такі становіцца, паварочваецца і ідзе ад нас. Да ты здохнеш ці не? Рыт-рыт. Я яго не чакаў, таму спужаўся і пайшоў у атаку. Халера, трэба было прасканаваць. Колькі ж ім набойчыкаў трэба? Дзякую. Опа, глядзіце, глядзіце. Тут з'явіліся гэтыя да халеры ніці іншапланетянскія. Давайте мы не праз дзверы пойдзем да фабрыкатара, а паспрабуем старым шляхом вось сюдой. Таму што хто ведае, што там цяпер нас можа чакаць. Глядзіце. Гэтая халера ўсё бліжэй і бліжэй. Дзень добры. Нема мімікаў? Не, ну слухайте, яно прыгожа, вядома. Але напружвае так. Нам трэба набойчыкаў. І яшчэ набойчыкаў. І яшчэ адну. Прычым мы на яе рэагуем, то бок калі мы праходзім скрозь гэтыя прыгажосці, у нас экран робіцца да халеры сінім. А тамака у нас закарапчаны робот. Няхай сабе лётае, нам не ў той бок. Dzień dobry. Hello. Так. Нам цяпер у Гринхаус. Я калі таму ў паніцы бег, нават не заўважыў, што тут яно ўжо і таксама і тутака. Касмічныя павукі, мы іх ужо бачылі. Мы іх бачылі шонайменш тройчы. Гэта ткачы. Мы іх нават сканавалі. Жэўжыкі, якія... Цішэй, калі ласка. Жэўжыкі, якія распаўсюджваюць вось гэтую халеру. Так, карацей, гэта ў нас яшчэ адна зомбі-хатка, у тым сэнсе, што там у нас лётае мегамозг, вось. І побач з ім да халеры зомбёў, якія, як мы ведаем, могуць выбухаць, карацей.
Вось ты ўзгадвала гульню пра гэта самае пра тэнтаклі. А што ты мала на ўвазе? Што за гульня пра тэнтаклі? Глядзіце. Help. Мы закрыли дверь. Бла-бла-бла. Крычыць. Бла-бла-бла. Так, а як да вас туды далезці, шаноўныя? Не, я разумею, што гэта не тое, што я падумаў. А што? Што за гульня-то? Дарэчы, цікава, праз шкло будзе працаваць майнджэк? Obstruction detected. Please clear aperture of debris. Aperture cleared. Operator deployment resuming. Дзень тэнтакляў. Ну, гучыць як нешта хентайнае. Obstruction detected. Please clear aperture of debris. Давайте спрабуем наш майнджэк. Паглядзім, ці працуе ён праз шкло. Ну, відаць, не працуе. Но таргет. Не працуе. На жаль. Дык а як сюды ўлезці-то? Бляха, мяне гэты жэўжык непакоіць, які там швэндаецца. Давайте яшчэ раз абыдзем вакол. Вось гэта таксама дзвер, таксама зачыненая. Опа-на. Пайшоў сабе, не, ну вы паглядзіце. Ходзіць сабе, як не ведаю, як... А, дарэчы. Давайте паспрабуем ператварыцца. Ну, сэнсе. Не хапае. В сэнсе, я іх забіў? Ну, магчыма, і забіў. Все больше и больше таемно, насамрэч. Все двери зачинены. Магчыма, ёсць праход неяк праз столю, але як туды залезці? Нібыта нам трошки не хапае. Толькі ў мёртвая міміка. Ну, паспрабуем. Так, што мы можам выкарыстаць? У нас ёсць вось гэткі shift. Давайте захоўваемся і вось гэта выглядае як шкло. Магчыма, калі залезці на гэты карнізік. Не, нельга. А калі просто скочыць да яго? Во, доскочылі. А сэнс? Я все забываюся, што ў нас насамрэч ёсць Rocket Jump. Ну, не Rocket Jump, а ў сэнсе Jetpack. О, слухайте, магчыма, гэта добрае месца, каб паспрабаваць выкарыстаць вось гэтую халеру. У сэнсе, а яе можна выкарыстаць толькі на нейкую
А слухайце, я збіраўся на сябе яе выкарыстоўваць. Расчараванне. Гэта здольнасць палтаргейста, якой можна падкідваць на некаторую вышыню. Опа. А, можна, глядзіце. Мяне таксама падкідвае, просто трэба цэліць. Трошки ў іншае месца. І тут яе выкарыстаць, на жаль, нельга. А, слухайце, магчыма, мы пролезем з дапамогай... Во! Старая добрая пенагармата. Толькі трэба асцярожна, таму што на шкло яна не ліпне. Яна ліпне выключна на вось гэтыя металічныя халеркі. Зараз залезем. Хопа. Хопа. Ну амаль што. Ой! Ледзь не зваліўся. Ну, сур'ёзна. О, хапіла. Ей! Шаноўныя, мы пролезлі. Я просто забыўся на гэтую пенагармату. Просто таму мы ўсё яшчэ не наведалі Гринхаус. Так, адпачываем. Я нагадваю, мы вырашылі трошки пацыфісціць. І замест таго, каб забіваць замбёў, мы іх лікуем. Окей, жарэм штосьці зялёнае. Дякую. Дзе ён там знік? Спі! Спі, дурная! А чаму яна не атурбілася? Алё! Зараз ж цябе зноўку захопяць. Homo бляха сапиенс. Ці ёсць у нас якія-небудзь дроцікі, каб усыпіць яе? Таму што вось гэты жэўжак у нас усё яшчэ тутака лётае. Больш замбёў няма? Ну, слухайце, будзе цяжка з ім тут біцца. В тым сэнсе, што там у кафетэрыі мы хаваліся за слупамі. Тутака мы, як на адкрытай далоні, максімальна, бачце, уразлівыя. Дарэчы, што ў нас па рэнджы прыблізна аднолькава і драбаш і пісталет. А калі падабрацца да яго як мага бліжэй і нашпуляць драбавіком? Давайте захаваемся, пакуль ён нас не бачыць.
Максимальный стелс. Ха-ха, вы бачылі? Вось гэта я разумею, вось гэта асасін. І, дарэчы, мы сустрэлі выжыўшую, то бок літаральна чалавек жывы, з якім зараз можна будзе паразмаўляць. Фух. Так. Дзень добрый, дзень добрый. Nice to see you too. Так, аператор. Що тут за аператоры? Навуковыя? Гэта трэба будзе ламануць. Навуковыя аператоры карысныя. Чипсетик. Чипсетик новы. Дарэчы, і ось гэтая халера для таго, каб адрамантаваць ваду, таксама знайшлася. Давайте глянем, що за чипсетик. Прыгожа, да піпец як прыгожа. Просто нахабна взяли, развалили мегамозга. Так, инвентарь, чипсеты. Калі пси у нас 0. Почекайте. Когда пси-метр пусты, сила бярэцца за здароўе. Слухайце, гэта прышпільна. Гэта трэба будзе ўсталяваць, таму што ў выніку мы можам выкарыстоўваць у якасці маны, атрымліваецца здароўе, то бок ману аднаўляць з дапамогай ежы, фактычна. Так, вось гэта крытычна на шотган, пакуль няхай будзе. Ну, блин, у нас тут усё такое карыснае, карацей, потым. Усё занадта карыснае. Мы лепш пазбіраем таматы. Hello, nice to see you. Nice to see you too. Почакай. Doctor, what happened? Ну, складана. Oh God, please tell me you killed that thing. Так, I came up kill. here to deploy the EATs, the Eradicator turrets. Then it Sure, was like all the okay, color sure, bled from the okay. world. Everything had an edge to it. I couldn't control myself. Окей. The EATs are still in the small arms closet nearby. We could still use them. Here's the code. I'm О, going to make my way to the cargo bay. Security was supposed to fall back there. Sarah will have my ass if I don't. нам далі код ад гэтай самай, ад оружейки. This isn't the first time a Typhon organism has broken containment. It happened before, shortly after your initial neuromod tests. You and Alex fought about terminating the project, evacuating. But Alex insisted he could control the situation. That's when you began implementing secret contingencies, Hello, nice to hiding the see plan you. for your arming key, videos, the January protocol. Your concerns have proven to be correct. Карацей, наш брацельнік надта захапіўся эксперыментамі, таму мы вырашылі яго трошки не паслухацца і ініцыявалі пратакол студзень. Але цяпер, пасля перараджэння, мы таксама захапляемся эксперыментамі, як і брацельнік. Зараз мы зладзім стэлс-атаку
Вось адсюль. Добра падрыхтаваная стэлс-атака гэта супер добра. Гэта была дрэнная падрыхтаваная стэлс-атака. Выбачце. Да яго нельга падходзіць. Калі мы да яго падходзім, нас б'е электрычнасцю. Трэба здалёк яго фігарыць. Так, где я? Бля, тут незрушный камень. Бля, я захрас. И не палимся. Заважил я на стене. Заважил. А! Отстань от меня! Хух. Ось цяпер адбіліся. Ох, это было не надта прыгожа, але ну мы далі рады. Дарэчы, я, здаецца, не палутаў таго жэўжыка. Мы так беглі, што я яго так і кінуў. Так, сапраўды, не палутаны. Так, тут б'ецца электрычнасць цяпер. Хух! Давайте захаваемся, каб гэтая электрычнасць нас не забіла. Пробеглі. І асцярожна ідзем сюды. 5, 8, 3, 9. Ей! Мы выканалі, карацей, зрабілі квест выратаваць рані, вось гэтую пані, якую мы выратавалі, і атрымалі за гэтае узнагароду. Нам насыпалі усялякага луту, які мы на станку перапрацуем. Турелька ёсць. Турелькі супраць нас, але калі іх паставіць у напрамку варагоў, яны будуць змагацца з варагамі, а не з намі. Так. Ну, карацей, зараз давайте зробім hard save і будзем спрабаваць зрабіць фінал гульні. Вядома, пасля гэтага мы працягнем гуляць, але ну вось хочацца паглядзець. Скотыня какая-то. Good evening, Talos. Dr. Hadley Dalton will deliver a supplemental seminar on neural connectomes in the lobby training center later this week. Sounds exciting. Space is limited, so reserve your seat by emailing Dr. Dalton. І халеры сабе, гэта я яго крытануў? У нас здарылася дабіванне. Ну, вы, вядома, хутчэй за ўсё ні халер не пабачылі, таму што гэта была бойка ў цемры.
Опа, там яшчэ хтосьці ходзіць. Захоўваемся. Жарэм псі-батарэйку і рыхтуемся да бойкі. Хто там у нас? А, ну гэта і той, што тэлепартуецца. А! Сапраўды тэлепартуецца. Не, ўсё ж такі ён, відаць, раздваиваецца. Ідзі ў сраку. А ты адкуль прыбег? А! Вось гэта я навошта зрабіў. У сэнсе. А ты ў што ператварыўся? Скотыняка якая. Так, зараз нас зноўку чакае прыгоды. Таму што нам зноўку трэба лезці з дапамогай гэтага самага, таго, што мы нарабілі ў мінулы раз. А гэта працуе трошкі нязручным чынам. Я, шчыра кажучы, нават не памятаю, як я залез туды. Оба. Подцягнуліся. Далей. Оба. Подцягнуліся, нармалёва пролезлі. Зараз мы атрымаем відавочна дрэнную канцоўку. Прычым яшчэ і не факт, што атрымаем. А куды гэтую картку прыкладаць, дарэчы? Нам трэба неяк далезці аж вунь туды. А як актываваць гэтую халеру? Давайте почитаем, что у нас написано в логах. Так, December. Escape Talos 1. Ну, відавочна, нам трэба вось, сапраўды, нам трэба ось сюды. А як туды далезці? А ніякіх падрабязнасцей. На гэтыя халеры можна залезці? Давайте паспрабуем. Опа, вышэй. Вышэй. Ну тут нібыта ёсць нейкі нахіл. Але сюды не залазіцца. Та божухна.
О, идем. Идем. Не дышите. Тише, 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 тише. Хаба. Ух, долезли. Не, мы идем на трошки дрэнную канцоўку. Тут можно просто сярод сюжэту завалить со станции. Это самое. Яна не добрая тому, что мы фактычна не скончваем сюжет. Мы просто сярод гульні звальваем со станции. Але з улікам таго, каго мы адыгрываем, такога жэўжыка, гэта будзе даволі кананічная канцоўка. Таму давайте паспрабуем. Мы зрабілі там хардсейв. Morgan, don't. I'm only a shallow copy of you, and I know better than to abandon Talos 1. If you leave now, you're only delaying the inevitable. Where do you think the Typhon will go next? Студія намагаецца нас адгаварыць, але як на мяне гэта даволі кананічна. Таму давайте паспрабуем. Morgan, I don't understand how you got the launch key to that escape pod. Of all the ways the test could have changed you, this was the last one I expected. You're just quitting. Ну просто нам по сюжету трэба давесці справы до конца. Ці знішчыць тыфонаў, ці да іх далучыцца. А мы вось просто збеглі. We failed. This isn't the one. Мы померли. Перад гэтым пачуўшы штосьці там пра фейл. Дабрана, Чараганы, у тебе завтра дакладна панядзелак, таму табе трэба адпачываць. Але мы тут яшчэ трошки пагуляем. Як я разумею, ўсё ж таки ўсё ж таки памятаеце на пачатку, здаецца, дарэчы, Дэкамацу жартаваў пра тое, што мы наўкол бачым, гэта таксама экраны і, магчыма, гэта таксама сімуляцыя. Так, дзе мы захаваліся? Мы вось тут захаваліся. Окей, няхай. Допустим, я не буду отсюда отлетать. А можно мне вось гэтую холера лесвицу опустить? Каб мне больш зручна сюль было збегчы. Ну, магчыма. Відавочна, мы больш падрабязна дазнаемся аб гэтым, калі дойдзем да нейкага, умоўна кажучы, канца. Ну, окей.
Мы пасканавалі тое, што трэба было сканаваць. Мы сабралі, дарэчы, нейрамодзік. Зараз тады можна вяртацца на кухню. Не, дарэчы, наконт сцэнарыстаў гэта цалкам імаверна ў тым сэнсе, што я трошки пачытаў пра распрацоўку. І распрацоўка тут была пякельная. У тым сэнсе, што вось гэтая каманда Arkane, яны падчас распрацоўкі займаліся 2 велічэзнымі праектамі. Адначасова распрацоўваліся і вось гэтая гульня, і Dishonored 2. То есть тут вось тая велічэзная гульня, у якую мы гулялі перад Prey. То бок вы разумееце, што гэта 2 лютыя гульні. Лютыя ў сэнсе прапрацоўкі. І гэта ось сапраўдны AAA. Гэта не тое, што ось Ubisoft робіць нейкае гаўно і кажа, што ў нас 4A. Вось гэта AAA гульні. То бок яны рабілі 2 гульні адначасова, і відавочна абедзве гэтыя гульні былі зроблены не на тым узроўні, на якім планавалася. Ось я ўпэўнены, я на 100% ўпэўнены, што сюды яны збіраліся запхнуць 12 канцовак. Як 12 месяцаў ось у нас ёсць. Гэта што за гук быў? Окей. Рит-рит. У нас 0 хп. Стоямба. Ух, як добра, што яно ставіцца на паузу. Давайте пожарим. У нас помидорок 10 штук. Окей, адрамантуем бронекамізэльку. І, ну, не ведаю, паспрабуем ператварыцца. Стелс. Гэтая наша здольнасць актыўна жарэ псі-энергію, але нічога страшнага. Няхай жарэ, смачна есці. Нам галоўнае выжыць. Ля, ён там ходзіць. Залазь под стол. Все. Гэта быў кашмар. Ну, вось гэта той самы паляўнічы люты, які вылазіць некаторы час на нас палюе, каб паказаць, што ён мацней за нас, карацей. Ну, ён сапраўды мацней за нас. Гэта мясцовы наймацнейшы жэўжык. Калі ён з'яўляецца на мапе, нам даецца заданне выжыць 2,5 хвіліны. Гэта фактычна квест, які мы ўжо выканалі двойчы. Зараз 3-й раз будзе. Я не ўпэўнены, але мне здаецца, што вось гэтыя ось ягоныя паводзіны звязаныя з тым, наколькі моцна мы прамацаваліся як Тыфон.
колькі нейрамодаў мы ўсандалілі сабе ў галаву. Але ну гэта не факт. І атрымліваецца, дарэчы, канцоўка збегчы, гэта не канцоўка, таму што нас забіла. Гэтаму жэўжыку можна зрабіць балюча і крыўдна, але на гэта вытраціцца ўсё, што ў нас ёсць. То бок, вось, у нас нават ёсць доказы таго, што гэта пакуль што не варта рабіць. Калі мы яго прасканавалі, мы атрымалі здольнасць, дзе гэта было? Вівер. Во. Прасканаваўшы яго, мы атрымалі здольнасці рэгенерейшн. То бок ён мала таго, што моцны, ён яшчэ рэгенеруе. Таму, шчыра кажучы, біцца з ім не той, каб добрая ідэя. Лепш проста схавацца і перачакаць. З іншага боку, аднойчы мы рэгенерайся, так. Але аднойчы мы яго абавязкова заб'ем, проста каб паглядзець, колькі для гэтага спатрэбіцца рэсурсаў і што з яго падае. Ну, то бок, хутчэй за ўсё з яго неблагі лут будзе. Але ну гэта трэба рабіць на нашых умовах, а не тое, што я вось засірнуў сюды і тут ён стаіць і змагайся. Не, ну гэта лухта. Тым больш, што ён адразу запуліў па нам чымсьці балючым і амаль што ўсе ХП збіў. Вы бы там бачылі, у мяне 3 ХП засталося. Трошачкі небяспечны такі. У тым і фішка, што мы не можам падрыхтавацца. Мы не ведаем, калі ён пачне на нас паляваць. Але што-небудзь прыдумаем. Вітанкі. Good. Now we're safe until a rescue comes. Take some food and drink water. Дякую. Here, I open freezer now, like I promised. Lots of dead puppets and supplies. Ну що, шановне, як думаєте? If you're hungry, eat. У якасці ўзнагароды за нашыя дзеянні ён прапануе нам зайсці ў Go in. Take халадзільнік. whatever you want. Only leave puppets for me. І мне чамусьці здаецца, што ён нас там збіраецца закрыць. Але давайте вось захаваліся і... Халера, ён нас замарозіў. Transdown piece of junk. Are you awake, MU? Frozen dead, maybe? I take puppets to a screen. I see all the names in the list. Your name too. Means you listen from now on. I know who you are. MU, son of William U. William. Transtar. Always playing with lives. Now, maybe I watch these beasts eat you. Like you tried to feed me to them. Or, cold kills you first. Make you into a frozen puppet. Ну, карацей, ён нас падставіў. Abby, I'm still in deep storage. I don't know why you won't pick up. I hope you're safe.
If things get bad, I'll jettison a data vault and spacewalk along the hull. Come to the fitness center and bang on the window by the pool. I should feel the vibration. And Abby, please don't take any chances, all right? Гэта тая самая Эбі. Тая самая Эбі, якая каханая Даніэлы. Слухайце, а вось у мяне цяпер узнікла думка. А ці нельга яе ўратаваць? Ну, зараз у нас пайшло як пайшло. Давайте зробім зноў ж такі хардсейв і паспрабуем загрузіцца. Load game. Дзесьці прыблізна вось калі мы яшчэ не пайшлі за гэтай трубой, калі толькі-толькі адкрылі гэтую самую кафетэрый кухню. Ну, гэта арбатэрум. Чакайце. Так, спачатку зробім балючай крыўдна гэтаму мужику. Калі я не памыляюся, Эбі можна ўратаваць. Але, відаць, для гэтага трэба яго забіць адразу. Так, гэта ў нас дзе? Ну, мы ўжо спазняемся трошки, давайте. Ля. Не ў той бок пабег. Ау! Я выбачаюся. Пахіліліся трошки. Гэта ў нас эксперыментальная загрузка, просто паглядзець на варыянты, таму не звяртаем увагі на гэта самае. Я збіраўся ўсіх забіць. Таму асноўнае захоўванне ў нас будзе вось гэта, якое мы зрабілі мануальнае. Але, мне цікава паглядзець і наколькі прапрацаваная тут яшчэ гісторыя. То бок ёсць ачыўка уратаваць усіх людзей. Ёсць ачыўка забіць усіх людзей, а ёсць ачыўка уратаваць усіх. Адпаведна, і вось гэтую Эбі таксама можна уратаваць. Так, спадзяюся, зараз тут не будзе кашмару. Скатыняка. Так. Планы змяніліся. Спрабуем забіць кашмара. Пачакайце, ён што там загараз? Слухайце, ёсць імавернасць, што ён там захраз. Ля, які ён жудасны. Ну, тое, што тут у нас паўза гэткім чынам становіцца, гэта трошкі чыцерства. Дзе ён там згубіўся? Ідзі да мяне, прыгажончык. Ля, энергетычная. Ай, балюча! Ну, у тым сэнс, што халеры яго ведае. Ёсць імавернасць, што сюжэты прапрацаваны аж настолькі, што вось яно гэткім чынам можа быць па-рознаму.
што можна і нейкім чынам, ну то бок людзей мы не абавязкова мусім забіваць, мы іх можам глушануць, мы можам бахнуць тазерам яго, і гэткім чынам ён застанецца жывым, а адпаведна ўзятую пані мы ўратуем. А, халера, гэта тэатр. Гэта што было? Вось гэта што зараз было? Бляха. Окей, а больш ранняга захоўвання ў нас няма? Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вось тут мы захоўваліся. А, гэта было не сёння. Не, больш ранняга захоўвання ў нас, на жаль, няма. Ну, карацей, дазнаемся аб гэтым, калі будзем перапраходзіць. А пакуль што, ну, будзем жыць з тымі результатамі нашай дзейнасці, якія мы заслугоўваем. Гэтая пані, карацей, у нас памерла. А мужик таксама зараз памрэ. Ну, слухайце, некаторая ежа тут усё ж такі ёсць. Ён амаль што не схлусіў. А што гэта мы знайшлі? Так, выйсці туды мы не можам, але я бачу, там ёсць вентыляцыя. І дзякуючы таму, што ў нас прамацаваная моц фізічная, мы можам ачысціць гэты шлях ля кавалак льду. Тэатральны кантралёр. Ну так, ён піпец які тэатральны. Так, ну шо, не чакалі? Захоўваемся зноўку. І такія... Пачакайце яшчэ трошкі. А дзе? А дзе? А куды ён збег? Алло? А куды ж гэтая скатыняка збегла? Ну, слухайце, нам цяпер яго трэба знайсці. Тут мы нічога зрабіць не можам, мы вытраціліся няблага. Recycle Charge Trap. Пачакайце. Давайте яшчэ раз захаваемся. Ёсць імавернасць, што калі мы сюды проста выйдзем... Опа! Вы паглядзіце, якая скатыняка, гэты повар. Ён яшчэ і пастку паставіў. Ён збег і паставіў пастку на той выпадак, калі мы выжывем. І мы ў ягоную пастку патрапілі двойчы.
Так, нас трошки перапрацавала. Але я ведаю, што з гэтым можна зрабіць. У нас ёсць здольнасць націскаць гэткія рэчы здалёк. Падляці, калі ласка, вось туды. Ну ладно, не хочаш, няхай. В сэнсе? А чаму мяне прыцягнула? А, глядзіце, G трэба націскаць. Chunk not go off. And you. Maybe you see it? Avoid it? Я зразумеў, як працуе гэтая здольнасць. То бок мы не прыцягваемся туды, мы здалёк, нібыта вачамі пераскокваем туды і можам там націскаць тое, што нам трэба. Ну, гэта не той, каб надта відавочна, я б сказаў. І я чамусьці змяніў сваю раскладку. Вось на чацвёрцы у мяне быў драбаш. Карацей, гэты повар нейкі на ўсю галаву адбіты. Давайте яго шукаць і забіваць. Ён усё яшчэ жывы. І ён ведае, што мы жывыя. І гэтае пытанне трэба вырашыць. Поставім сабе баявую здольнасць. Што гэта было? Ось гэтыя гукі, божухна. Я цяпер вымушаны глядзець актыўна пад ногі, таму што гэтая скатыняка ў нас ладзіць пасткі. Таму усялякія дзіўныя гукі мяне трошкі пужаюць. Так, пачакайце. Все добра. Я спужаўся, што я прыйшоў кудысьці туды, дзе мяне яшчэ не было ўвогуле. Што гэта за гукі? Магчыма, ён пайшоў да сябе да хаты. Вось ягоная кабіна. Ну, у тым сэнсе, што ягоная каюта. Але тут нічога няма, на жаль. І музыка, чуеце, якая? Все больш і больш сыкатна. Давайте паглядзім нашыя абжэктывы. Што у нас там з кукам? З кукам нібыта ўсё? То бок нам паказала, што мы яго квесты выканалі. Але ну мы ж мусім адпомсціць. Так, гэта Десембер. Гэта Даніэла. У фітнес-цэнтры. Даніэла Шоу можа быць яшчэ жывой. Пачакайце. А вось гэта ўжо цікава. Пухленькі пачакае свайго часу, а мы зазірнем сюды. Гэта ў нас фітнес-цэнтр. Мы тут забілі гэтага самага звышмозга. Зомбі-мозга. Ну, карацей, гэтага тыфона, які стварае замбёў. Але мне здавалася, мы тут все абшукалі.
А мне тут кажуць, што ёсць імавернасць, што дзесьці тутака ў нас схавалася Даніэла. А дзе? А як? Ага, дарэчы, вось гэтага я не бачу. Бэнкць. Гэта ў нас зноўку код ад ліфтоў. Гэта штосьці не тое. А, гэта ось зноўку гэтая болткастер. Ну, дарэчы, я не здзіўлюся. Ну, то бок я здзіўлюся, што гульня аж настолькі прапрацаваная, што нейкі жэўжык скарыстаўся тым, што на станцыі адбываецца вэрхал і выкарыстаў некалькі нейрамодаў у сваіх мэтах. Гэта было проста шыкоўна і раптоўна. Ну там паглядзім карацей. Я так даўно не карыстаўся ліхтарыкам, што амаль што забыўся, на якую кнопку націскаць трэба. Так, гэта у нас проста бяспечны праход быў. Трошкі вентыляцыі на той выпадак, калі ў нас скончыцца гэтае самае пена. Так, слухайте, магчыма, я штосьці не так зразумеў. Давайте яшчэ раз пачытаем. Objectives. Даниэл Шоу. Сигнал Даниэлы у фитнес-центры. Может быть живой. Outside the фитнес-центр в окно. Почекайте, я нашел в космосе? Даниэла? Даниэла? Ну, шчыра кажучы, не бачу. Ля прышпільна. А, холера. Пачакайце. Магчыма, там у вентыляцыі ж можна схавацца трошкі. Там дакладна не. А, і тут дакладна не. Ну, холера яе ведае. Ну, калі б яна была забітая, у нас бы не было гэтага задання, мабыць. А калі паглядзець на мапе, гэта у нас да халеры электрычнасць. Гэта у нас пул, а вось у нас пазначана як заданне. Пачакайце. Вось той кут.
що тут? Вось. Ёсць імоверна, што вось гэтая цень ад нябожчыцы, так бы мовіць. Ну, шкло, як я і думаў, не б'ецца. Шаноўныя, можа, я проста штосьці дрэнна разумею ў ангельскай. Ну слухайце, трэба падляцець да шкла звонку і пабэмкаць у шкло, сур'ёзна. І тады яна адкульсьці вылезе? Шо? А дзе яна схавалася-то? Окей. План надзейны, як швейцарскі гадзіннік. Але для такого, каб вылезці адкульсьці, трэба кудысьці залезці. Дзе ты хавайся, Даніэла? Слухайце, мне падабаецца гэты квест. Уяўляеце? Трэба вось сюды пабэмкаць, падляцеўшы з таго боку. І тады яна адкульсьці вылезе. Кайфова. Лютата? Вітанкі, містер Синкер. Окей. Мімікрою пад шкло? Ёсць імавернасць. Але, шчыра кажучы, невялічкая. Блін, цікава. То бок выжыўшыя тут ёсць, і выжыўшыя выжылі цікавым чынам. Сюды мы ўсё яшчэ не можам улезці. Гэты смярдзючы кавалак гаўна вылез, прайшоўся тутака, і цяпер паўсюль у нас на замках вісяць пасткі. І я зноўку націснуў не тую кнопку. Дезарм у нас на Ж. Ж. Карацей, тое, што мы не забілі гэтага жаўжыка адразу, нам стварыла шмат дадатковых праблем. Але гэта і цікава ў тым ліку. Так, прыбралі пастку. Карткі ўсё яшчэ няма. Глядзіце, і тут вісіць. То бок ён літаральна на ўсе павесіў. Цяпер кожную дзвер трэба аглядаць. Які скатыняка кок. Якая ж халера паскуда.
Ох, як я ему галаву прастрэлю. Ох, яму будзе боляча. Ну, шчыра кажучы, я не ведаю, як гэткага пакідаць у жывых. Ну, то бок, відавочна, калі ёсць ачыўка не забіць аніводнага чалавека, то яго неяк можна. Ну, магчыма, вось такі вырубіць з дапамогай шокера. І все. Больш у мяне ніякіх думак няма. Дарэчы, мы можем пайсці далей по сюжэту, але давайте... Тут у нас же ёсць выхад у космос. Давайте такі паспрабуем зрабіць, пагрукаць у шкло. Дарэчы, так, можна пенагранатай яго замураваць. Ну, карацей, калі мы да яго дабярэмся, мы будзем думаць, як яго экзекютировать. Шмат варыянтаў. Гэта гульня такая даволі прапрацаваная ў сэнсе знішчэння. А зараз мы паспрабуем падляцець да халеры басейну звонку. Шчыра кажучы, я не ўпэўнены, што я правільна прачытаў інструкцыю. Мой ўзровень ангельскага вы ведаеце, але калі ўсё слушна я зразумеў, гэта будзе піпец як цікава. Іншая справа, што зараз знайсці без маркераў, а я нагадаю, я адключыў усе маркеры, знайсці без маркераў той басейн будзе даволі няпроста. Так. Вось наша да халеры станцыя. Я бачу некалькі цікавых месцаў. Там я бачу бридж, гэта не тое, што нам трэба. Давайте спрабуем глянуць на мапу. Калі глядзець ось так. Вось наш арбарэтум. Crew Quarters трошки ніжэй. Але нам спачатку трэба зразумець ніжэй гэта куды. Гэта ж халера космас. Вось адтуль мы вылецелі. Вось там у нас бридж. Божухна, я уже згубіўся. Во-во-во, Crew Quarters. Бачу. Як вы можете заўважыць, нават без маркераў тут усё даволі няблага. Crew Quarters. То бок ніжэй гэта ось у той бок. Я яшчэ хачу ось туды зазірнуць. Што гэта за чалнок там лётае? А вось тая халера Crew Quarters. Гэта выглядае як штосьці небяспечнае. Што гэта? Тут ёсць просто такая фішка, што у нас ёсць пакойчык з праламаным у космас гэтым самым сценамі. І там мы бачылі тэхнапата. О, наш цень. Тэхнапат гэта да халеры непрыемны вораг. І вось ён нас, дарэчы, заўважыў. Нас хтосьці заўважыў. Не ведаю хто, не ведаю адкуль, але нас хочуць забіць.
Где? Кто? Ляг сыкотно. Ляйка маленечко наша тень. Ну окей, давайте спрабуем уляцець ось туды. Я нагадаю, што гэта космас, а ў космосе, калі мы атрымаем хоць якія-небудзь пашкоджанні, у нас пачнецца зваротны адлік. У тым сэнсе, што ў нас пачне скончвацца кісларод. І мы будзем на актыўным шляху да смерці. І нас усё яшчэ хтосьці хоча забіць. Осторожно, не бьемся головой. Так, тут радиация есть. Здаецца мне, за кутом у нас будет... Ты помрешь ці не? Дякую. Так, гэта нечы кабінет. Касмічная фізіка тут на ўзроўні. То бок, як можаш чуць, у нас гукі ў асноўным тое, што мы самі сабе робім у скафандры. Калі разагнацца, то мы захоўваем энергію даволі працяглы час, як гэта і адбываецца ў космасе. Карацей, як на мяне, ну, мне не той, каб ёсць з чым параўноўваць, але файна зроблена, файна. Я чую за кутом гэтага халера тэхнапата. Давайте паспрабуем яму ўваляшыць. Халера, ён нас забівае. 1 хп. Дарэчы, 1 хп. Дарэчы, наконт касмічнай фізікі. Вы хутчэй за ўсё не разумееце, што зараз адбываецца, але зараз адбываецца важнае. Гэты тэхнапад нам вырубае электрычнасць нашай бронекамізэлькі. У сувязі з гэтым у нас усе сістэмы адключаюцца, у тым ліку джетпак. І таму мы не можам варушыцца ў космосе. Ось я такі зараз панікую, чаму я не магу засунуцца за кут. А гэта таму, што электрычнасць, якой б'е тэхнапад, нам адключыла джетпак. Вось чаму. Ай-яй-яй-яй! Я нават паварочвацца не магу. Бляха. А вось гэта я сам сябе і забіў. Так, ну,
Не адразу пачынаем біцца. Спачатку мы яго мусім прасканаваць. Абавязкова сканаваць гэта з дапамогай... О, дарэчы, зараз паэксперыментуем. Калі мы біліся з гэтым жэўжыкам, я не той, каб надта сцяміў, але магчыма яно тут працуе. Давайте яго паскануем, потым будзем эксперыментаваць. Ты ж нас не бачыш? Ля, ён нас бачыць. Бляха. А як... А, слухайце, мы ж яго ўжо прасканавалі. Божа, я дурны. А чаму нам тады даюць яго прасканаваць? Я проста яго прасканаваў знутры, калі мы там хадзілі па сваіх справах. То бок гэта іншы? Так, вось давайте эксперыментаваць. Вось мы зараз... Тут ёсць спецыяльная кнопачка «Цалкам спыніцца». Вось так націскаем, мы завіслі, мы не рухаемся. Працуе. Стрэлы з дробавіка далі нам пэўную хуткасць. А, слухайце, а ці можна гэткім чынам разагнацца? Давайте вось. Спыніліся і такія... Так, глядзіце, мы разганяемся, хуткасць павялічваецца. Карацей, касмічная фізіка тут на дужа высокім узроўні. Так, ну шо? Шо мы з ім будзем рабіць? Я лічу, што трэба зашпуліць яму туды гранату ЕМП, потым бахнуць нашай звышздольнасцю, потым дабіваць з дробавіка. Ты памрэш ці не? О, памёр. Хух! Нармалёва. Разабралі скатыняку. Дарэчы, на бочку не той, каб шмат засталося. Але гэта ну такое. А, то бок гэта вось так выглядае у нас выбітае энергетычнае шкло. Так, тут шосці ні халеры не бачна. Цікава, а мімікі вось... А, пачакайце. Халер, я заляцеў. Гэта ў нас гняздо крышталоідаў. Калі яго знішчаць гэткім чынам, то крышталоіды не вылазяць. Адсканаваць? Не, так... Гэта мы ўжо адсканавалі ўсё. О, чыпсет знайшлі, чыпсет знайшлі! Што за чыпсетик? Increase protection against physical damage. Бля, які гэты самы файны чыпсет. Цяпер у нас броня больш бронявая. Недарма заляцелі 100%. Больш, здаецца, нічога палутаць нельга, ляцім далей. Там мы ўжо былі ў гэтым пакойчыку. Асцярожна паскараемся, каб не разбіцца аб сцяну. Што ў нас тутака? Тут у нас ёсць святло. Здаецца. Залуталі. Гэта шо лётае? А, гэта чыпсікі.
і гарбата. Не тое, каб карысна. Во, валіза. А ў валізе... А што гэта мы падабралі? Мы штосьці карыснае падабралі. Здаецца, яшчэ адзін чып. Гнездо на сцяне было? Дзе? Дзе? Ты мяне не пужай. Я, вядома, няўважліва, але ну не да таго ж, каб не заўважыць радыяцыю. Лішка ў тым, што гэтыя гнёзды, яны сваю прысутнасць яшчэ і гэтым самым падкрэсліваюць да халеры радыяцыяй. То бок, калі ты побач з імі, ты можаш заўважыць павышаны радыяцыйны фон. Так, тут ёсць што-небудзь карыснае? Опа. А цябе можна запытаць ужо як? Ай, як нязручна ў гэтым вашым космасе. Так, гэта у нас разбітая турэлька, і гэтыя дзверы мы, вядома, не адкрыем. Вось я там праходзіў, з таго боку у нас кабінеты мой і майго брата. Калідоры? А, не, яно выглядае як гняздо, але гэта рэшткі тэхнапата, якога мы забілі. Таму што, ну, тэхнапат, ён таксама Тыфон. Хоча тэхнапат. Ён велічэзны робот, але па факце гэта таксама вось гэты іншапланецянін. Так. Окей. Гэта мы зрабілі. І нам трэба вось у гэты бок, хутчэй за ўсё, таму што басейн, ён трошкі ніжэй. Я нагадаю, што мы шукаем басейн, каб пагрукаць у шкло. Бляха, ні халеры не бачна. Ні халеры не арыентуюся. Дзе мы? Давайте адляцім. Каб лепш бачыць, дзе што знаходзіцца. Тут просто яшчэ такая фішка, насамрэч кайфовая, але у тым ліку і раздражняльная, што гэтая станцыя, яна паварочваецца ў рэальным часе. То бок ось зараз яна развернулася гэткім чынам, што мы у ценю. То бок сонца з іншага боку. І зараз мы ось у да халеры цемры. Ні халеры не бачна. Але калі трошкі пачакаць, все будзе нашмат. Ось, бачыце, сонца там ужо набліжаецца. Ці не, ці яшчэ не набліжаецца. Бляха, як прыгоженька, глядзіце. Прыгоженька, але ні халеры не бачна. А, вось мы зараз у найбольш цёмным ценю. Таму што вось гэтае кольцо асветлена сонцам, якое знаходзіцца з іншага боку. Так, що там за надпіс? Я бачу там нейкі надпіс. Так, гэта у нас Deep Storage. Ага, гэта таксама цікавае месца, але гэта тое месца, куды мы патрапім па сюжэце. Туды нам яшчэ трошкі рана. Так, вось сонца набліжаецца. Чакаем. Рэдкі выпадак, калі я чакаю сонца. Ля, глядзіце.
на зямлі бачна гэтых самых, як гарады зяюць. Вось, прыйшло сонца нарэшце. Піпец, якое імерсіўнае, якое раздражняльнае. Deep Storage. Здаецца, нам трэба вышэй вось туды. Файна, што ёсць магчымасць паскарацца. Так, вось сапраўды. Крюквотерс. Тое самае. Ось там капітанскі мост. Крюквотерс. Вось адтуль мы вылецелі. Піпец, якія уважлівы. Дзесьці тутака мусіць быць басейн. Ліхтарык, вядома, не дабівае. О, глядзіце, трошкі дабівае. Вось гэта я разумею ліхтарык. Я яго, вядома, сварыў за то, што ён разраджаецца, але праз тое, што ён такі моцны, можна яму трошкі выбачыць. У космосе да халеры цікавых месцаў. Але дзе знаходзіцца тое, што нам трэба, гэта пытанечка. Крюквотерс ёсць. Давайте паспрабуем далезці да гэтага Крюквотерс з іншага боку, вось знутры. Так, зараз ліхтарык разрадзіцца, і я буду ў абсалютнай цемры некаторы час. Бляха, ні халер не бачна. Спыніся, калі ласка, а то яшчэ бэмкнемся галавой аб штосьці. Будзе непрыемна. Ну, слухайце, без маркераў вось у гэткай сітуацыі даволі цяжка арыентавацца. Трэба было, вось калі мы глядзелі з басейну, заўважыць якія-небудзь гэта самае нейкія прыкметы. Што-небудзь, на што можна было б абаперціся. Ля, глядзіце, тут разбітае ўсё. Так, гэта ў нас выпадкова не басейн. Слухайце, здаецца, мы знайшлі. Стапе. Стапе. Ну, гэта можна лічыць, як пагрукалі ў гэту самую у шкло. А, глядзіце, там крышталоіды лётаюць. Ці, магчыма, я не ў той код пагрукаў. Не. Там было вось так. То бок мы, калі залазілі на гэтае шкло, мы залазілі уверх. Ля, крышталоіды лётаюць.
Адпаведна нам вось у гэты кут трэба. Непасрэдна. Ну гэта ж яно. Гэта выглядае катэгарычна як яно. Ну, дарэчы, Сонейка выйшла. Ну, не тое, каб надта выйшла. Але... Що ти стогнеш? She says she flight to the... Глядзі, яна лётае звонку і чакае сігналу. То бок нам трэба было пабэнькаць. Божухна. Ну, гэта вось мой узровень ангельскага. Як заўжды. Ну, затое цяпер я арыентуюся ў архітэктуры станцыі звонку. Вось там мы, дарэчы, былі. Памятаеце гэтыя халера статуі? Тут у нас... Не ляцім далёка, вяртаемся. Не, так з драбаша гэта не лічыцца, я думаю, за груканне. Я памятаю, што я пальнуў. Але Ой, выбачаюся. Але, магчыма, трэба было зрабіць інакш. Але ж інтрыга, ну... Не, так яна... Ты ж бачыш, якая там архітэктура. Яе там нікога не бачна, але хутчэй за ўсё яна проста схавалася дзесьці у гэтых усялякіх закутках. Мы бачым, што у нас кісларод не абмежаваны. То бок, калі у нас бронекамізэлька не пашкоджаная, яна можа трымаць колькі заўгодна часу. Не, ну, пачуць, вядома, нельга. Але я нагадаю вам, што калі мы грукаем у гэткае шкло, мы бачым энергетычныя выбухі. То бок пачуць можа і нельга, але пабачыць дакладна можна. Бляха, я забыўся пра электрычнасць. Скатыняка якая, Пахіліцца трэба. Мяне ледзь не забіла рандомная халера. Ну, слухайте, мы вылетели, полуталіся неблага і забілі тэхнапата. Нават не гледзячы на тое, што мой ангельскі, як заўжды, нас падвёў, усё адно не дарма злёталі. А зараз зноўку бяжым у гэты халера басейн. Паспрабуем пагрукаць ключом. Галоўнае, каб тут не зараспаўніўся кашмар. Таму што гэта будзе непрыкольна, непрышпільна. Ля. Усялякія гукі мяне ўжо напружаюць. Дзверы, дарэчы, адчыненыя. Чаму яны адчынены? Яны ж аўтаматычныя.
Вось, мы подлетали адтуль. На мапе у нас адзнака стаіць тутака. Вось бачыце, калі мы вось гэтак грукаем, з'яўляецца энергетычная... О! Бляха! Morgan? If you're here, then Abby didn't make it, did she? I don't... Nothing more that I can do for you right now. But look, be careful. There's someone else in crew quarters pretending to be the cook. His tracking bracelet's from Psychotronics, but the ID doesn't make any sense. I think he's the one that killed Abby. Ну так, до речі, If you ён її can, забив. make sure he doesn't get off the station. I'll see what else I can do to help from out here. For as long as I can. Goodbye, Morgan. А вось і у яе кісларод скончваецца. Памятаеце, мы заўважылі, што кок у нас адрозніваецца тое, што мы бачылі на запісе, і тое, як ён сапраўды выглядае. А гэта насамрэч і не кок, гэта хтосьці, хто прыкідваецца кокам. Well done finding Chief Show. You've got what you need to get into deep storage. І мы, дарэчы, гэткім чынам здабылі апошнюю частку. Не, так у нас ужо хапала насамрэч. Але тым не менш. Карацей. Бляха, што тут робіцца? Якая файная гульня. Гэта выдатны момант, каб на сёння скончыць. Заўтра працягнем. Звычайна па панядзелках у нас ці гэты самы ці капчык, ці я гуляю, ось будзем гуляць 100%, таму што, ну, бляха, якая ж файная гульня. Ну, от, бляха, коку капец. Кока мы раскоксім ушчэнт. Кока мы раскоксім. Так, пайшоў мой голас. Так. Рейд. Каточак. Дзякую за спаць 8 гадзін. Буду з задавальненнем спаць 8 гадзін і чакаць заўтрашняга стрыму. Хе-хе-хей. Кайфова будзе. А на сёння ўсё. Ідзем адпачываць, ідзем да каточка, глядзець, ён там у скруткі гулькаецца. Добра, не буду чапаць смаколікі.